Добрый дзень, паважаныя члены журы. Вашай увазе прапануецца праект «Сінтаксічныя пунктуацыйныя нормы. Складаны сказ». Намінацыя «Вучэбны праект для электроннага навучання». Прадстаўлены вучэбны праект з'яўляецца лагічным працягам трох папярэдніх праектаў: арфаграфічныя нормы, марфалагічныя нормы, сінтаксічныя пунктуацыйныя нормы «Просты сказ» і створаны з мэтай аказання дапамогі вучням у самастойным вывучэнні вучэбнага матэрыялу па беларускай мове па тэме «Складаны сказ» падчас падрыхтоўкі да вучэбных заняткаў, да цэнтралізаванага экзамену і цэнтралізаванага тэсціравання. Акрамя гэтага, названы праект можа выкарыстоўвацца настаўнікамі як непасрэдна падчас вывучэння тэмы, так і для арганізацыі паўтарэння па канкрэтных тэмах. Матэрыял праекта рэкамендаваны настаўнікам-філолагам, якія працуюць у 9, 10, 11 класах для арганізацыі працы на вучэбных занятках пры вывучэнні раздзелу «Складаны сказ», на факультатыўных занятках «Складаны сказ без складанасці», практыкум па пунктуацыі беларускай мовы. У электронным вучэбным праекце прадстаўлены 4 онлайн-заняткі па раздзеле «Сінтаксічныя пунктуацыйныя нормы. Складаны сказ». Кожны онлайн-занятак складаецца з наступных блокаў: вынікі вучэбнай дзейнасці, відэафрагмент урока, лекцыйны матэрыял, алгарытм выканання тэставага задання, матэрыял для самаправеркі, выніковы тэст. У кожнай тэме адлюстраваны асноўныя патрабаванні да вынікаў вучэбнай дзейнасці, якія прадугледжваюцца вучэбнай праграмай з пазіцыі вучняў, што вучань павінен ведаць і ўмець. У відэафрагменце прадстаўлена тлумачэнне канкрэтнай тэмы з пазіцыі паглыбленага вывучэння. З мэтай уцягнення вучняў у вучэбна-пазнавальную дзейнасць усе відэафрагменты пабудаваны ў выглядзе імправізаванага дыялога паміж вучнем і спікерам. Вучням задаюцца праблемныя пытанні, ёсць магчымасць націснуць на значок «Паўза» і адказаць на пытанне, або выканаць прапанаванае заданне, знайсці адказ у падручніку. Пры тлумачэнні лінгвістычнага матэрыялу вялікая ўвага надаецца розным прыёмам і метадам тэхналогіі візуалізацыі вучэбнага матэрыялу, пабудова схем, табліц, графічнае абазначэнне пунктаграм, складанне алгарытмаў, графічных апорных канспектаў, стварэнне інтэлект-карт. У працэсе тлумачэння тэмы ў кожным відэафрагменце вучням прапануецца замацаванне тэарэтычнага матэрыялу на прыкладзе разнастайных заданняў. Складзеныя ў працэсе тлумачэння ментальныя карты змешчаны ва ўкладцы «Апорныя схемы», а распрацаваныя алгарытмы выканання тэставых заданняў змешчаны ва ўкладцы «Алгарытмы». Заданне ўкладкі «Матэрыял для самаправеркі» рэкамендуецца выкарыстоўваць для замацавання канкрэтнага пунктуацыйнага правіла альбо для кантролю ведаў і ўменняў вучняў. Усе заданні маюць тэставы выгляд. Фармулёўкі максімальна прыбліжаны да тых, што падаваліся падчас РТ і рэпетыцыйнага ЦЭ ў студзені месяцы. У кожнай тэме прадстаўлены 10 тэстаў. У кожным тэсце 10 заданняў. Пасля выканання задання вучням адразу выстаўляецца адзнака ў адпаведнасці з нормамі ацэнкі вынікаў вучэбных дасягненняў. Ва ўсіх тэставых заданнях устаноўлена функцыя выпадковага выбару, што стварае умовы для максімальна самастойнага выканання задання вучням на уроку, не дае магчымасці падгледзець у суседа па камп'ютары. Пасля выканання задання ёсць магчымасць прааналізаваць дапушчаныя памылкі. Калі ёсць такая неабходнасць, яшчэ раз прагледзець відэафрагмент або звярнуцца да схем у ментальных картах. Выніковы тэст змяшчае тэставае заданне, якое складаецца з 10 заданняў рознага тыпу. Заданні з адным і некалькімі правільнымі адказамі, заданні на ўстанаўленне адпаведнасці, заданні з кароткім адказам і іншыя, і накіраваны на ажыццяўленне кантролю ведаў па канкрэтным правіле. Такім чынам, праект «Сінтаксічныя пунктуацыйныя нормы. Складаны сказ» уяўляе сабой практычна скіраваны прадукт, які ўжо на працягу года паспяхова выкарыстоўваецца настаўнікамі і вучнямі школ Лідскага раёна і станоўча зарэкамендаваў сябе.